Прывітанне, сябры. Гэта онлайн-квіз «Пытаннічкі». Першы ў свеце онлайн-квіз на беларускай мове. Ужо ў трэці раз мы сустракаемся з вамі. І не будзем адкладаць у доўгую скрыню пачатак квіза. Вось шэсць тураў, якія нас чакаюць. У кожным туры будзе па сем пытанняў. Першы тур, які нас чакае, называецца «Навінкі». Сем пытанняў па 30 секунд на абмеркаванне. Один балл за дакладный отказ, тур новинки, гэта тур про информационный парадак дня, про тое, что отбывалося недавно, про тое, про что вы могли прочитать, ці что вы могли побачить у новинах. Пытанне номер один. И белорусский мотоцикл, и российский войсковый робот направду опынулися такими. А вось такого города у Беларуси пакуль няма. Якое слово мы заменили на такі час? Пытанне номер два. Рекорд трафіка на ім 40 тысяч аўтамабіляў за суткі. Расіяне вераць ва ўкраінскія войскі, каментавалі ў соцсетках. Назавіце яго. Пытанне номер 3. У 2019 годзе навукоўцы прыйшлі да высновы, што Крым не падыходзіць для Альфы. Сонца хапае, а вады не. Апошнім часам Альфы ў Крыме адбываюцца рэгулярна. Якое слова мы замянілі Альфай? Пытанне номер 4. Пытанне пра навіну з недалёкага мінулага. Што ўраніў герой песні гурта «Агонны калайдер», калі на пагорку заглух трактар? Пытанне номер 5. У навінах пра штраф, якім пакаралі лідара гурта ДДТ Юрыя Шаўчука, буйныя расійскія медыі не сталі згадваць яе. Яна, Хо Чы Міна, знаходзіцца на плошчы Бадьінь у Ханоі. Назавіце яе.
Пытанне нумар 6. Такі турызм прадугледжвае паездку ў Беларусь на 1-2 дні. Дзякуючы яму, беларускія банкі за другі квартал 2022 года нарасцілі пэўную частку сваёй прадукцыі больш як на 11%. Які такі? І пытанне нумар 7 апошняе ў гэтым туры. Пісьменнік Віктар Марціновіч мяркуе, што ў кіно яго мог бы сыграць крыху выпіўшы Джонні Дэп. Дзея п'есы, дзе ён галоўны герой, адбываецца ў Празе, Вільні, Познані, Кёнігсбергу і Маскве. Хто ён? Пачынаем правяраць вашы адказы і адначасова паведамляем вам дакладныя адказы на тур нумар 1 навінкі. І беларускі матацыкл, і расійскі вайсковы робат, вось мы пабачым іх, хваліліся беларускія і расійскія ўлады гэтай прадукцыі, але апынуліся і той, і другі кітайскімі. Кітайскага горада, то бок Чайнатауна, у Беларусі пакуль яшчэ няма. Ну, але ўжо кітайскі тэхнапарк ёсць, таму я думаю, што ўсё не за гарамі. Рэкорд трафіка на ім 40 тысяч аўтамабіляў за суткі. І гэта наўпрост звязана з дакладным адказам на трэцяе пытанне нашага квіза. Ну, але дакладны адказ на другое – гэта Крымскі мост. Пытанне нумар 3 і дакладны адказ на гэтае пытанне – гэта бавоўна. Каб вырошчваць бавоўну, Крым не вельмі падыходзіць, сонца хапае, а вады не. Ну, а бавоўны, гэтае мемнае слова, у Крыме адбываліся і адбываюцца. Пытанне пра навінку з недалёкага мінулага. Ну, на пагорку заглух трактар. Так і гучала гэтая песня, адзін з яе радкоў. А ў наступным радку галоўны герой гэтай песні – ураніў нешта, што адносілася вось да гэтага аб'екта, гэта рэактар. Ну, залічым ядзерны рэактар, атамны рэактар, рэактар АЭС, ўсё, што заўгодна, галоўнае, каб было напісанае слова рэактар. Далей крыху пра расійскія навіны. Радзіма, гэта не дупа прэзідэнта. Ну, Хо Чы Міна пасля смерці памясцілі ў маўзалей вось у гэты, які знаходзіцца на плошчы Бад-Інь. Яго дупа разам з усім астатнім Хо Чы Мінам у прынцыпе знаходзіцца цяпер менавіта там. А тут мы залічым нават і без слова прэзідэнта, проста дупа. Такі турызм прадугледжвае паездку ў Беларусь на 1-2 дні. Менавіта столькі трэба, каб адкрыць у Беларусі рахунак і завесці сабе банкаўскую картку беларускага банка. Карткавы турызм – гэта дакладны адказ на пытанне нумар 6. І нарэшце Віктар Марціновіч, аўтар п'есы пра Францыска Скарыну. Пераходзім да другога тура, які называюцца рэбусы. Тут вас чакае 7 пытанняў. На кожнае пытанне будзе па адной хвіліне, за кожны дакладны адказ – 1 бал. Прыклады таго, што мы загадваем у гэтым туры ў якасці рэбусаў. Напрыклад, перакрэсленыя тры пальцы азначаюць, што гэта не тры. То бок не тры, да? Тое, дзе мы шукаем карысныя выкапні.
Калі, напрыклад, рак трымае неба, гэта значыць неба рака. Неба рака. Атрымліваем беларускае слова з таго, што мы бачым на экране. Рэбус нумар адзін выглядае вось так. Сябры, вось так выглядае рэбус нумар 2. Увага! Загаданая другая. А вам трэба назваць першую. То бок разгадаць рэбус, гэта будзе другая. А ў адказы на пытанне назавіце, калі ласка, першую. У вас ёсць на гэта роўна адна хвіліна. Рэбус нумар 3, сябры, выглядае наступным чынам. Тут загаданае слова, нагадаю, слова беларускае, як і ўсё ў нашым квізе, слова ў множным ліку. На разгадку у вас ёсць хвіліна. А вось і рэбус нумар 4 на вашых экранах загаданае, як звычайна, беларускае слова. А ў вас ёсць хвілінка, час.
ребус номер 5. Отказ, як звичайно, слово на белорусской мове. А у вас хвилинка. Ребус номер 6 складаецца з двух частак, але адказ усё роўна адно слова на беларускай мове. На разгадку ёсць хвіліна. І ребус номер 7, сябры, вось ён, і апошняя хвіліна на абмеркаванне. Сябры, 3, 2, 1, 0. Дакладныя адказы на тур нумар 2 ребусы, яны ўжо 8. Ну, гэтае пытанне мы прысвячаем музыкам беларускім, якіх нелёгкія часы занеслі ў гомельскае СІЗА, менавіта гурту Тор Бэнд. Тут, праўда, што мы бачым палову слова «тор», і разам з усім, да, атрымліваецца ў нас паўтор. Ну, тут пачынаецца шызафрэнія, будзем разбірацца, да? Тут мы бачым персанажа гульні тронаў з мянушкай Гара, але ў жаночым стане, да, ў сукенцы. Значыцца, гэта Гара дзяўчынка ці жанчына, ну і да таго ж гэтая гара лысая, як мы бачым, гэта відавочна. Лысая гара – гэта другая па вышыні гара ў Беларусі, а дакладны адказ на гэты ребус – гэта гара Дзяржынская, ці проста Дзяржынская, самая высокая кропка Беларусі – 345 метраў над узроўнем мора. Спадзяюся, дакладныя адказы ёсць. Далей болей. Тут мы бачым даволі
вядомую назву. Гэта назва песні Рыкі Марціна, песня папулярная, можна нават сказаць хіт. Марціна зовут Рыкі, разам атрымліваем слова хітрыкі. Хіт Рыкі. Тут у нас такі дзіўнаваты календар, у якім на кожны месяц ёсць нейкая жанчына, а кожную з гэтых жанчын завуць Настя ці Анастасія. Атрымліваецца цэлы год Насць. І годнасць гэта дакладны адказ на рэбус. Тут нехта на бліне грае партыю у го. Атрымліваецца разам го блін, ну ці го бліны, калі вы разглядзелі там стос бліну. Тут у нас вось нешта блізкае да таго, што было ў прыкладзе. Тень перакрэслены, значыць не тень, ці тень не, і тры літары М. Всё гэта разам нам дае слова трымценне. І тут таксама мог вам дапамагчы прыклад, калі неба рака, то вось тут нейкі такі лясны дух, Бог трымае ў руках раму, і разам атрымліваецца, што гэтая рама пана, таму што гэтая істота гэта якраз і ёсць пан. Сябры, пераходзім да трэцяга тура, які называецца фрагменты. 7 пытанняў, 30 секунд на кожны адказ, 1 бал за кожны дакладны адказ, а ўмова гэтага тура вельмі простая. Здагадайцеся пра цэлае, што загаданае нейкім фрагментам. Гатовыя? Фрагмент нумар 1 выглядае вось такім чынам, што мы загадалі. А вось фрагмент нумар 2 на вашых экранах і вашы 30 секунд на тое, каб здагадацца, што ж гэта ў цэлым выглядзе. Фрагмент нумар 3 выглядае вось так. Ну, а што гэта цалкам? А вось па гэтым маленькім фрагменце вам трэба назваць горад. Назавіце горад. Фрагмент нумар 5. Ну а тут трэба назваць клуб.
А вось гэта па фрагменце ўзновіце, тады назавіце цэлае ў адказ. Ну і апошняе заданне таксама фрагмент, ну а вы назавіце, так сказаць, цэлае. Сябры, 3, 2, 1, 0. А цяпер дакладныя адказы на тур пра фрагменты. Вось такі фрагмент. Я спадзяюся, што ўсе людзі, якія гуляюць у наш квіз, яны не чужыя для гэтага праекта, таму што вось так выглядае цалкам яго эмблема, гэта Вікіпедыя. Ну, чым больш чытаеш Вікіпедыю, тым на больш пытанняў адказваеш. Тут, можа, гэта будзе нейкім чынам і дзіўна для вас, але прадукцыя гэтага прадпрыемства яна патрэбная, каб вось быў ураджай. У тым ліку гэта эмблема Беларуська, але выглядае вось такім чынам. Фрагмент нумар 3 гэта фрагмент карціны Марка Шагала, цалкам яна выглядае вось так, называецца «Над горадам», але калі вы напісалі «Віцебск», бо напраўду гэта фрагмент Віцебска. Нема да вас ніякіх пытанняў. Далей складаней. Цалкам тое, што мы загадалі, выглядае вось такім чынам, і дакладны адказ на гэтае пытанне Жабінка. Увогуле ў Беларусі ёсць 4 цукровыя камбінаты, тут у вас быў выбар 1 да 4. І не толькі тут, напраўду, таму што ў нас такая атрымалася цукровая звязачка, яшчэ адзін цукровы камбінат і яшчэ адзін футбольны клуб месціцца ў беларускім горадзе, які называецца Гарадзея, і называецца роўна дакладна так жа. Тут у нас кавалачак возера Нарач, возера ў форме сэрца, і нарэшце тут, ведаеце, хацелася падказаць, што не здарма мы выбралі менавіта вуха гэтага чалавека, каб загадаць яго цалкам. Таксама цяпер лысая і таксама ў нечым гара, глыба. Вось, але калісьці раней валасы ў яго былі, гэта было вуха Саладухі. Я думаю, што час нам з вамі працягваць гульню. А працягваць мы яе будзем чацвёртым турам, які называецца «Збег зычных». Умовы збольшага звычайныя, ну, то бок механіка гульні. 7 пытанняў, 1 хвіліна на кожнае пытанне, 1 бал. І глядзіце. З радкоў вядомых беларускіх твораў мы выкраслілі ўсе галосныя літары і амаль усе знакі прыпынку. Пакінулі толькі зычныя, таму ў нас і збег зычных. Здагадайцеся, пра якія творы ідзе гаворка. Адказ – гэта назва твора. У дужках вы пабачыце падказку, колькі словаў у тым радку, у тым сказе, якім мы загадалі. Вось глядзіце прыклад. Нейкі не ведаю, як вы будзеце іх разгадваць, можна прамаўляць, можна медытыраваць на гэтыя літары. Важна, што 5 словаў недзе тут зашыфраваны. Што вы мусіце атрымаць? Мусіце атрымаць словы «трэба дома бываць не госцям». Ну, вось глядзіце, да? І адказаць «трэба дома бываць часцей» ёсць такі
хороший верш у беларускай літаратуры. Паўсюль будуць творы беларускай літаратуры, у асноўным натуральна школьная праграма. Не будзе вам проста, але цэлая хвіліна і вас цэлая каманда. Так што удачы, пачынаем. Першы збег зычных, першае пытанне выглядае вось так. А у вас хвілінка. Збег зычных нумар 2, да, сёння вам, канешна, не пазайздросціш, сябры, ну, але тым не менш. Хвіліна на абмеркаванне гэтага задання. Вяртаемся да нашых зычных, сябры, і трэцяе заданне выглядае вось так. 4 словы і шмат літар у іх. Ну, а вось тут ёсць нешта заўважна адрознае, і спадзяюся, што вам гэта дапаможа. Нагадаю, адказы на ўсе збегі зычных – гэта назвы твораў, назвы літаратурных твораў. А ваша хвілінка на заданні нумар 4.
збег зычных нумар 5. Чатыры словы і, ну, як мы бачым, нейкае пытанне. А у вас ёсць хвілінка. Збег зычных нумар 6. Тут літар менш, а словаў больш, цэлых 5. Ну, удачы вам. І яшчэ адна несмяротная класіка, хаця так па выглядзе і не скажаш. Ну, але ты б не менш узнавіце назву літаратурнага твора. Пераходзім да дакладных адказаў на тур нумар 4, які называецца збег зычных. Тут у нас 4 словы, хаты былі на востраве, даволі такое знакамітае, харызматычнае начало, пачатак людзей на балоце Івана Меліша. Тут, магчыма, канешне, складанасць была з тым, што першую літару давялося выкрасліць, таму што гэта галосная літара ад родных ніў, ад роднай хаты і слуцкі ад качыхі. Называецца гэты верш Максіма Багдановіча. Збег зычных нумар 3. Я думаю, што самы складаны в плане таго, каб ведаць увогуле гэтую фразу і які твор з яе пачынаецца, але таксама, ну, такая даволі вядомы хрэстаматыйны пачатак твора «Груша цвіла апошні год», так пачынаюцца «Каласы пад сярпом тваім».
тут у нас великая літара R намекала нам на некі топонім, назву, можа быць, імя, канешне, але шляхам дедукцыі, хітрых разважанняў можна было прыйсці да Рыма, неяк у Рыме прыйсці ж людзей незлічонай, так пачынаецца адзін з перакладаў песні пра зубра. Тут таксама нават не адну галосную літару, а дзве давялося прыбраць, таму што гэтае пытанне ў арыгінале цалкам «А хто там ідзе, а хто там ідзе ў агромністай такой грамадзе?» Верш называецца «А хто там ідзе?» Вокліч, у якім шмат галосных і нешмат зычных, але цэлых 5 словаў, цалкам гучыць як «забыць цябе не маю сілы». Ну, а верш пра «Мой родны кут», які мы ўсе вучылі ў школе, ён з паэмы «Новая зямля». І яшчэ адна класіка, хіба на вечар той можна забыцца. Ну, як жа ў квізе на беларускай мове без пытання і без адказа пра пахне чабор. На гэтым тур нумар 4 скончыўся, а значыць прыйшоў час пераходзіць да тура 5, які называецца «Логіка». Збольшага умовы тут стандартныя. 7 пытанняў, 30 секунд, па адным бале за кожнае пытанне, і што тут незвычайна, усе адказы на пытанні аб'яднаныя агульнай логікай. Гэта значыць, што можна і без гэтай логікі адказаць на ўсе 7 пытанняў. Але калі вы здагадаецеся, чым яны аб'яднаныя, вам натуральна будзе прасцей. Паехалі. Пытанне нумар 1. Псіхолагі раяць строгім бацькам паклапаціцца, каб у доме быў ён, дзе не ловіцца Wi-Fi. Іначай пакаранне не атрымаецца. Назавіце яго. Пытанне нумар 2. Кітай займае толькі другое месца ў свеце па вытворчасці гэтай садавіны, а паводле яе назвы мусіў бы займаць першае. Назавіце садавіну. Пытанне нумар 3. Тур логіка. У рамане «Бывай зброя» побач з героем выбухае снарад, пасля чаго чуваць, як з грукатам падаюць яны. Крыху пазней герой прызнаецца, што спужаўся. Назавіце іх. Пытанне нумар 4. У знакамітым вершы ён, а не месяц, з'яўляецца адзінай крыніцай святла, што як бы сімвалізуе, што сыходу сапраўды няма. Назавіце яго.
пытанне нумар 5. Аднойчы паэт Расул Гамзатаў, вяртаючыся з Дагестана ў Маскву, паслаў сябрам тэлеграму: «Сустракайце, цягнік 132, скончыце тэкст тэлеграмы словам, што пішацца праз злучок. Час». Пытанне нумар 6. Ювелірны бренд Крато Мілана збіраецца выпускаць упрыгожанні для сучасных мужчын. Дзе тыя будуць іх насіць? Ну вось прыкладна як будуць выглядаць гэтыя упрыгожанні, вы бачыце. Час. І пытанне нумар 7. Абсурдапедыя называе яе парашком для нанясення на мазгі, які валодае прыкладна такім жа эфектам, як спагеці. Назавіце яе. Три, два, один, нуль. А теперь докладные отказы на тур номер 5 «Логика». Психологи раюць строгим батькам поклопотиться, каб у доме был ён, где не ловится Wi-Fi. Ну, сапраўды, калі пакараны прыхавае телефон и Wi-Fi у куце, у які яго поставить, будзе ловиться, то ніякае пакаранне не атрымаецца. Якая розніца, дзе сядзець у інтэрнэце. Кітай займае толькі другое месца ў свеце па вытворчасці гэтай садавіны, а мусіў бы займаць першае, бо назва гэтай садавіны апельсін, утвораная, власна, ад назвы Кітая, кітайскае яблыка, кітайскі яблык, apple sin. Ну і можаце ўжо паціху, хто логіку яшчэ не ведае, пачынаць яе разумець. У романе бывае зброя, выбухае снарад, пасля чаго чуваць, як з грукатам падаюць цагліны. Герой спужаўся, ну, ёсць такі ўстойлівы выраз адкласці цаглінаў, калі нешта побач з табой здараецца, ты пужаешся, пасля кажаш, я там адклаў цагліну такую, што аж жэсць. У знакамітым вершы «Ён, а не месяц» з'яўляецца адзінай крыніцай святла. Ноч, вуліца, ліхтар, аптэка. Ну і сапраўды верш такі дуже песімістычны. Месяца нема, цёмна, толькі ліхтар сімвалізуе нейкую надзею. А ось Расул Гамзатаў быў дагестанскі паэт, шырокай душы чалавек. Сустракайце, напісаў цягнік 132, вагон-ресторан. Ну, ехаў шырокай душы дагестанец у рэстаране. Ювелірны бренд Крато Мілана збіраецца выпускаць упрыгожанні для сучасных мужчын. Сучасныя мужчыны маюць раскошныя бароды і, натуральна, ось, бачыце, там ёсць такія вось завітушкі, якімі гэтае упрыгожанне у бараду будзе вось так вось увінчвацца. Насіць яе
яго вось гэтую штучку давядзецца на барадзе. Абсурдапедыя называе яе парашком для нанесення на мазгі, які валодае прыкладна такім жа эфектам, як спагеці. Назавіце яе. Гэта пудра, якой можна пудрыць мазгі. Усе адказы гэтага тура былі ў нас звязаныя колерамі радугі. Чырвоны кут, аранжавы апельсін, жоўты гэта цагліны, дарога з жоўтых цаглін, зялёны ліхтар, герой коміксаў і гэтак далі да фіялетавай пудры. Цяпер нас чакае ўсё ці нічога. Будзе 7 пытанняў. Яны будуць гуляцца па правілах бліц. А што значыць гуляем па правілах бліцу? Гэта значыць, што калі вы паставіце плюсік, крыжык, галачку, любое, што вам спадабаецца, побач з вашым адказам. Перад ці пасля. Гэта значыць, што мы разумеем, што вы гуляеце па правілах бліцу з рызыкай. За дакладны адказ у такім выпадку вы атрымаеце плюс 2, але за недакладны адказ будзе штраф – мінус 1. А калі ніякай пазнакі з вашага боку побач з вашым адказам няма, проста напісана, там, не ведаю, маладзечна, і ўсё, то гэта значыць, што мы разумеем, вы не рызыкуеце ў гэтым пытанні і ацэньваем яго па звычайных правілах. Плюс 1 за дакладны адказ, 0 за недакладны. Вельмі хуткі і вырашальны раунд бліц, на якім можна зарабіць 14 балаў, але можна згубіць 7. Пытанне нумар 1. Чаму прысвечаны гэты памятны знак? Пытанне нумар 2. У якім годзе быў зацверджаны першы статут Вялікага княства Літоўскага? Пытанне нумар 3. Якое старажытнае славянскае племя жыло на сучаснай тэрыторыі Маладзечанскага раёна? Пытанне нумар 4. Якая беларуская кампанія ў свой час перастала закупляць бярозавы сок, бо пачуўшы пра сок з бярозы, замежнікі не разумелі і пужаліся? Пытанне нумар 5. Хто быў атрымальнікам гэтай тэлеграмы? Каму яна адрасавалася? Пытанне нумар 6. У 1991 годзе калектыў фабрыкі «Камсамолка» шукаў новую назву. У выніку кампанію назвалі старажытнай славянскай назвай «Венеры». Як? Пытанне нумар 7. Адгадайце загадку. Дзве жнейкі цераз мяжу жнуць, адна другой не бачыць. Назавіце, што гэта за дзве жнейкі. У вас хвіліна на тое, каб апошні раз перамовіцца паміж сабой пра адказы гэтага квіза.
сябры, пераходзім да дакладных адказаў на тур нумар 6, на бліц, усё ці нічога. Гэтым разам гэта былі проста 7 пытанняў. Логіка у нас была ў іншым туры. Тут ніякай логікі не было, хочацца сказаць, але чаму прысвечаны гэты памятны знак? Ну, бачым мы тут некія стрэлкі, некую мапу, памятны знак гэты ўсталяваны ў Полацку і прысвечаны ён цэнтру Еўропы. Як мы ведаем, цэнтр Еўропы у нас цэнтр Еўропы ў Полацку. Першы статут Вялікага княства Літоўскага, тут, канешне, без дакладнай значкі было вам бы складана, зацверджаны ў 1529 годзе. Безумоўна, не прадстаўнік гэтага старажытнага племені ў нас на экранах, а на тэрыторыі Маладзечанскага раёна ў цэнтры Беларусі жылі крывічы. Самае сэрца, вся беларуская нацыя адтуль з-пад Маладзечна. Тут было пытанне, канешне, над якім можна было падумаць і хвіліну, а вам давялося думаць хвіліну 20. Вось ёсць некая кампанія, у якой ёсць сок. У асартыменце прапануюць яны сок і маюць справу з замежнікамі. І вось калі яны прапановалі такую зразумелую нам усім, здаецца, беларускую рэч, як бярозавы сок, замежнікі чамусьці пужаліся, уяўляючы, як на сок выціскаюць з бярозавага бярвення, з мяккаццю, да, нейкія такі тэхналогіі, нейкія рэчы. Кампанія, пра якую ідзе гаворка, гэта Белавія, сапраўды ў іх на бартах самалётаў нема бярозавага сока. Ну, тут шмат ёсць, у прынцыпе, падказак. Галоўны рэдактар «Новага міра» Твардовскі сябраваў з Васілём Быкавым і Васілю Владзімірович тут у нас. І «Всё мінецца, а правда астанецца». Васіль Быкаў адрасат гэтай тэлеграмы, яе атрымальнік. Ну, тут, у прынцыпе, мы дазволілі сабе нават дужа такую красамоўную падказку у бок дакладнага адказа. Калектыў фабрыкі «Камсамолка» шукаў новую назву, старажытную назву «Венеры», якую яны выбралі ў якасці дакладнага адказу, гэта «Мілавіца». І вось, уласна кажучы, гэта зорка Венера, калі вы не задумываліся пра гэта, вось яна там над літаркай «В» у назвы гэтай кампаніі ёсць. Адгадайце загадку, ну, адразу скажу, што ротарная жатка, якая тут выявлена, яна не мае ніякае дачынення на дакладнага адказу, а дзве жнейкі цераз мяжу жнуць адна другой не бачыць, гэта вочы. Ну, сапраўды, вось неяк так трэба было зрабіць, каб на гэтае пытанне адказаць. Сябры, сёння мы нашы пытаннічкі сканчаем, было складана, але, спадзяюся, было цікава. Я, Павел Свердлоў, уся наша каманда развітваюцца з вамі да наступных пытаннічкаў, якія адбудуцца ў сярэдзіне лютага. Пакуль.